У эфире радио «Свобода». С вами Валер Калиновский. И сегодня у нас магчымасць пагутарыць у жывым эфире з прадстаўнікоў координационной рады для перадачи полномоцтваў от старой улады. Ну, она так и называется. Не так называется, так. Координационная рада. Так, Павла Латушку. Вось у мінулым амбасадара Беларусі ў Польші і Францыі, міністра культуры і дырэктара тэатру, а цяпер адно з асобаў, адзін з лідараў координацыйнай рады, дзе няма аднаго лідара, правда? Не, нема. Есть президиум, які складаецца з 7 асобаў, і менавіта мы шляхам абмеркавання кансенсуса, калі патрэбна і галасаванне, прымаюцца рашэнні. Ну, але вас заўважылі як аднаго з важных спікераў гэтай рады, аднаго актыўных удзельнікаў. І давайте самага актуальна, на гэты момант працягваюцца допыты ў сябраў рады. Адзін ужо Максім Знак быў дапытаны, зараз другі. Вас асабіста не выклікалі яшчэ на допыт па крымінальнай справе, падрыхтоўка ці заклікі да захопу ўлады? Так, мы ведаем аб тым, што учора генеральны прокурор абвясціў аб распачатку крымінальнай справы у адносінах или по факту стварэння кансультатыўнай координацыйнай рады. У адносінах да мяне яшчэ ніякіх не было выклікаў і прапановаў даць паказанні. Ну, а што, калі здарыцца? І што Максім Знак ці хто іншы? Што могуць сказаць? Якія, насамрэч, з вашага боку неконституцыйныя, незаконныя дзеянні былі прадпрынятыя? Ну, у нашым прэзідыуме таксама шмат юрыстаў. Я таксама юрыст па адукацыі. Са мной працуе адвакат, якога я папрасіў даць правую ацэнку ўсёй сітуацыі, якая склалася. І на падставе заключэння ўсіх юрыстаў, з якімі мы кансультаваліся, падставаў да прыцягнення да адказнасці па даннаму артыкулу крымінальнага кодексу не існуе. Фактычна, ну, я думаю, што гэта адзін з элементаў як бы паўплываць на дзейнасць координацыйнай рады. На жаль, бо ідэя нашай координацыйнай рады заключаецца ў тым, каб даць імпульс, даць абсалютна ясны сігнал, што мы зацікаўлены абмяркоўваць і вырашаць гэтую склаўшуюся сітуацыю, палітычны крызіс, які ёсць нашай краіны, шляхам дыялогу. Мы пастулуем тыя выказванні, якія былі прадстаўлены людзьмі, якія выходзілі, яшчэ працягваюць выходзіць з маніфестацыямі. Галоўнае можна абагульніць. Гэта пытанне правоў чалавека, гэта натуральна звязана з палітычнымі затрыманнямі, гэта пытанне звязана з арыштамі, затрыманнямі ўсіх шматлікіх удзельнікаў маніфестацый, пазней прымяненнем сілы, гвалту ў адносінах да гэтых грамадзян. І той факт, што да гэтай пары не распачатыя крымінальныя справы, вось, дарэчы, цікавая рэч, тут крымінальная справа ўзбуджаецца, а па гэтых пытаннях да гэтай пары крымінальных справ няма, гэта, ну, правда, здзіўляе. Смерць? Да, бо фактычна мы у лініі прамой нашага заканадаўства маем зараз паузу, прабел, які фактычна паказвае, што правая сістэма не функцыянуе. Яна перастала функцыянаваць. І тыя інстытуты, якія павінны разглядаць гэтыя справы, нават з уласнай ініцыятывы. Мы ж ведаем, што нават крымінальную справу можна распачаць на падставе публікацыі ў прэсе, ў інтэрнэце. А тут такая колькасць відэо, фота, матэрыялу, сведкаў, сведчанняў і гэтак далей не разглядаецца. Гэта першы пастулат. Другі пастулат – гэта пытанне выбараў, што большасць людзей, якія прынималі ўдзел у выбарах і ў маніфестацыях, яны падкрэсліваюць, што выбары былі сфальсіфіцыраваны, і неабходна казаць пра празрыстую новую працэдуру правядзення выбараў у Беларусі. Гэта выказванне, гэта грамадзянская пазіцыя, гэта не рашэнне нейкага правового інстытута, які мае на мэце падмяніць сабой іншую структуру ўлады. Так што ні пра які захоп улады не можа ісці нават і гутаркі. Мы прапаноўваем, каб сесці за адзін стол і выйсці з гэтай склаўшейся сітуацыі. Ну, ось адна з вашых прадстаўніц, Марія Кареснікова, казала, што вы звярталіся в адміністрацыю, можа не вы, адміністрацыю прэзідэнта, але вам не адказалі. А што вы ім хацеце сказаць? Аддавайце ўладу ці там што? Ці давайце будзем... Ну, па-перша, так ставіць пытанне, я думаю, было бы абсурдна, і уявіць сабе адказ станоўчы на гэта таксама нерэальна ў сённяшняй сітуацыі, увогуле ў сітуацыі нашай краіны, да і кожнай краіны. Мы накіравалі афіцыйныя звароты з рашэннем Координацыйнай рады да кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, генерального прокурора, міністра ўнутраных спраў, старшыні КДБ і старшыні следчага камітэта, дзе вельмі дакладна акрэслена тое, што было зацверджана Координацыйнай рады, менавіта агульным складам Координацыйнай рады. І
мы спадзяемся, што на гэтыя нашы лісты будзе атрыманы адказ. Мы спрабавалі таксама кантактавацца, на жаль, пакуль адказу ніякага няма. Сітуацыя, конечно, статус-кво. Фактычна людзі хочуць перамен, большасць насельніцтва Беларусі выступае за перамены, выступае за прававую ацэнку ўсяго, што адбылося ў нашай краіне на падставе гэтага прыняцця тых рашэннях, якія мы пастулуем разам. Але з іншага боку ёсць сітуацыя таксама і знешняя. Мы разумеем, што гэтае пытанне ўнутранай палітыкі Беларусі. Перадусім самі беларусы павінны вырашаць, якім шляхам далей ісці, як развівацца нашай краіне, як вырашыць гэтую сітуацыю. Поздней про это знешнее поговорим. Я бы хотел бы все-таки внутреннее закончить, потому что всех цікавіць на гэты момент пытання, што далей. Фактычна нейкі тупик. Ультиматум з вашага боку, перадача ўлады, так сказать, прызнанне і ультиматум іх у выглядзе крымінальнай справы таго боку. Як бы контакту нема. Як можа быць далей развівацца ситуация? Разумееце, што, конечно, координацыйная рада ці увогуле, я думаю, ніводная палітычная сіла ў Беларусі, на жаль, палітычныя партыі зараз не маюць адпаведнай моцы, не будзе ніколі ставіць пытанне аб правядзенні нейкіх дзеянняў, якія не адпавядаюць дзеючаму заканадаўству, бо адразу пасля гэтага наступае адказнасць крымінальнага характару. І калі у нас вельмі часта пытаюцца і людзі, і мы чуем гэтыя каментары, чаму няма больш жорсткіх, больш прынцыповых падыходаў, яны, конечно, магчымы, але наступствы гэтых рэзкіх заяў ці рухаў мы разумеем, якія будуць. Таму на сённяшні дзень мы выконваем все гэтыя працэдуры ці ўсе гэтыя шляхі, захады у адпаведнасці заканадаўству. Што тычыцца перспектыў, калі гэтая сітуацыя не будзе вырашана такім шляхам, калі заціхаюць пратэсныя акцыі, але мы спадзяемся, што людзі заўсёды самі прымалі рашэнне выходзіць на акцыі. Таксама вельмі дзіўная для нашай краіны сітуацыя, што не трэба было ні палітычных лідараў, ні палітычных партый, якія бы ініцыявалі гэта. Фактычна людзі збіраліся і працягваюць збірацца, выходзіць на вуліцы гарадоў Беларусі, на вуліцы Мінска. Калі будзе гэта акцыя ў Мінску ці ў іншых гарадах, зразумела, важна, каб людзі яшчэ раз пацвердзілі, што тыя пастулаты, якія высунуты ў пазіцыі рады, а гэта мы ретранслюем менавіта тыя выступы, якія былі раней, яны пацверджаюцца, і каб яшчэ раз давесці да ўлады, што гэта меркаванне вялікай, значнай большасці насельніцтва Беларусі. Калі гэта не адбудзецца, конечно, можна прагназаваць нейкае сцішэнне сітуацыі, але я перакананы, што пералом наступіў унутры, у сэрцах і душах шмат якіх людзей, большасці беларусаў. Яны фактычна ўжо не хочуць вярнуцца назад, яны хочуць развіцця, яны хочуць перамены, яны хочуць ісці наперад, бо стаміліся баяцца, палохацца, думаць пра наступствы большасць людзей. Вось тая салідарнасць, якая праяўляецца апошнім часам у рамках гэтых акцый, у адносінах тых людзей, якіх хтосьці спрабуе націснуць і затрымаць, мы бачым, правда? Вось, напрыклад, і тыя два діджея, якія, памятаеце, перад выбарамі ўключылі перамен, і як хутка людзі адрэагавалі і нават прапанавалі ім працу новую. Я вот скажу на сваім прыкладзе, калі размалявалі мой дом, таксама колькі людзей патэлефанавала, напісала смс і прапановала, што мы гатовы прыехаць, усё гэта зрабіць, зафарбаваць. І да гэтай пары нават просяць, мы гатовы. Гэта вось вельмі важна, што адзін аднаго падтрымліваюць. Так вось, гэта ўжо змяніць, гэта адкінуць немагчыма. Гэта ўжо статус-кво, статус пазіцыі зыходнай, з якой будзе далей развівацца сітуацыя. І тыя, хто сёння кіруе беларускай дзяржавай, яны павінны гэта зразумець. Наступны перыяд, на жаль, я вельмі хачу, каб у нашай краіне быў росквіт і дабрабыт, і мы хочам прачынацца, як сёння, каб свяціла раніцай сонейка, і ўсе былі шчаслівы і задаволены. Але прагноз эканамічнай сітуацыі, на жаль, не вельмі спрыяльны. І мы можам бачыць нават тыя дадзеныя, якія дае Міністэрства фінансаў. Так што наступны рух, я так магу прагназаваць, это мой пункт гледжання, можа быць эканамічных падставаў, бо зараз гэта як бы рэакцыя на выбары, рэакцыя на парушэнне правоў чалавека. Наступнае, гэта ўжо будзе эканамічнае пытанне. Каб гэтага не дапусціць, вось сёння і трэба прыйсці да дыялогу, вырашыць гэтае пытанне. І давер унутры грамадства будзе да дзяржавы, да ўлады, і будзе давер вонкавы, знешні. Давайте дачакаемся адказу гатоўнасці да дыялогу з другого боку, якога фактычна няма. Ведаеце, я бы таксама, як дыпламат, конечно, можа, я занадта гляджу на нюансы, але ёсць нейкія такія рухі, мы заўсёды спрабуем з іх зрабіць
рабіць штосьці большее ці зразумець падтэксты. Ну нават сам факт прапаноў унесення зменаў у Канстытуцыю. У нас няма такіх прапаноў, дарэчы, у грамадстве. Зараз размова ідзе пра тое, што трэба паўторныя выбары правесці, празрыстыя, у адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам. І грамадзянін, дарэчы, гэта не забаронена Канстытуцыяй, ні законам, ні водным законам, ні крымінальным кодексам не караецца. Мае права ставіць так пытанне. Сёння выбары, я ў гэты дзень могу сказаць, мы хочам іншых выбараў. І наступнае. Влада не хоче, ну вось все ж таки вось гэтая прапанова, это уже таксама нейкі рух. Конечно, мы не разумеем, калі, што будзе за змены і так далей, але нейкі... Але вы рухаетеся, так? Да. Ну, як бы все ж таки процесс, хочется верить, быть оптимистом. Пробачте, ви говорили про цей процес у громадстві зміни. Це все стихійне, так? Їм потрібні лідери. Ви готові бути таким лідером? Наскільки ви далеко ваші особисті амбіції заходять? І готові бути прем'єром, президентом? Ви собі думали на це? Ну, вы можете себе уявить, что я прихожу и кажу: добрый день, я лидер, да. Это не так не робится. Зразумела, что и готовность внутренняя, яна выспевае з того акцептации того, что ты робишь. Ці есть разумение того, что твои словы, твои рухи, твои дзеянні адпавядаюць тым людям, якія готовы тебе падтрымаць. Калі гэта ўсё сумяшчаецца разам, вось тады магчыма і з'яўляецца лідар, да? Давайте зараз вырашым тую сітуацыю, якая ёсць на сённяшні дзень у краіне. А пазней уже будзем казаць пра лідараў, пра кандыдатаў, бо гэтае пытанне вельмі шмат пытаецца. Увогуле, гэтае пытанне я не хацеў бы зараз абмяркоўваць. Нам трэба знайсці гэты выхад. Калі мы пройдзем гэты этап і выхаду не будзе, то я перакананы, што наступіць новы этап. Зваротнага шляху уже няма. Псіхалагічна произошла змена. І ў дзяржаўным апараце таксама. Я ведаю дзяржаўны апарат. І вельмі шмат прадстаўнікоў сярэдняга ўзроўня, кіруючага ўзроўня выказваюць сваю незгоду з гэтай сітуацыяй. Ці вы звязваліся з гэтымі людзьмі, які падалі адстаўку? Я ініцыятыўна не звязваўся. Самае цікавае, што людзі да мяне пісалі і званілі, да, і казалі словы падтрымкі. Мне нават гэта не то, што б здзівіла. Я скажу, што я быў, ну так, уражаны станоўча. І мы бачым, што можа не так шмат было адставак, але ну все ж таки было. Ну нават паглядзіце сам факт. Я вот сёння падумаў, вось наша Ніва, калі верыць таму запісу, зыходзім з таго, што гэта так, у міністэрстве абароны сустрэча выдаецца гуказапіс. Вы можете сабе ўявіць, што адзін вайсковец, які сядзіць на гэтай нарадзе, не згодны з гэтай сітуацыяй і вырашае, разумеючы, што ўсе маюць пункт гледжання такі статычны, стабільны, падтрымлівае ўладу, ён запісвае і выдае. Не, гэта азначае, што атмасфера мяняецца. І зразумела, што войска павінна быць па-за палітыкай, бо яна бароніць інтарэсы, бяспеку дзяржавы за мяжой, да, нашай абароннай здольнасці падтрымліваць. І вось тут вельмі важна, што атмасфера ўсюды змянілася у дзяржаўным апараце, у іншых структурах, ці структурах блізкіх да ўлады. Людзі ўжо думаюць інакш. І вось гэта змяніць нельга. Лукашенко думае па-ранейшаму, і ён ужывае, значит, крымінальную справу, нейкія рэпрэсіі, запалохванні. Ці гэта падзейнічае? На жаль, все ж таки з боку ўладаў гэта ёсць. А вы разлічвалі, што не будзе? Ну, па-першае, ну, давайте так, я толькі 3 дні у гэтай сітуацыі. І так вельмі дзіўна склалася, што я не рыхтаваўся да такіх падзей, і не фарміраваў ніякіх дружын ці каманд, каб разам са мной паплечнікі пайшлі і мы змагаліся. Але фактычна прайшоў рубеж. Вось мне часта пытаюцца: ну добра, вы ж былі ва ўрадзе, вы ведалі, што, чаму вы не рэагавалі? Прыкарытнікам. Да, прыкарытнікам, ну гэта якраз іншыя людзі сказалі, не з тых, хто падтрымліваюць змену. Так вось, я быў на маніфестацыі, шоу сярод людзей, і шмат хто падыходзіў, падтрымліваў, казаў, што это вельмі важна, што вось вы маеце свой пункт гледжання, грамадзянскую пазіцыю. Адзін чалавек падышоў да мне і сказаў: ну вось, а я вас не разумею. Ну як так? Вы столькі гадоў працавалі ў сістэме дзяржаўнай. І чаму вось зараз вы змянілі? Вы што, гэта раней не бачылі? А я запытаўся яго адказ. Скажыце, а вы першы раз прыйшлі на гэту маніфестацыю ў жыцці падобнага кшталту? Он кажа: так,
Ну вось вам і адказ. Ёсць маса Что крытычная. у вас внутри? Вот Внутри- чему вы перешли вот это? Ну мы разумеем, што есть пытанне Гэты, ну, расстрелы, гэты гранаты, гэты гвалты. калі так караценька ёсць накапленне, да, вось ідзе працэс, калі збіраецца нейкая крытычная маса і пазней она становіцца выбуховай. І вось гэты працэс ён жа адбываўся гадамі, да. Я і падаваў адстаўку, калі быў міністрам культуры. Гэта таксама былі факты. Я не пагаджаўся з цэнзурай, якую хацелі нам прапанаваць у розных, напрыклад, пастаноўках ці якіх канцэртах. То есть гэтыя дыскусіі былі пастаянныя, у тым ліку былі пісьмовыя мае заявы. Але ці не гэта сёння не аб гэтым час, што ой, які я быў, я хацеў зайсці. Не, я не хачу тут пра гэта гаварыць. Я хачу сказаць, што вось менавіта накапленне крытычнай масы. Пазней выбух адбываецца ў сям'і, у жыцці грамадскім і ў палітыцы таксама, і ў дзяржаўнай асобы таксама, бо калі пасол зыходзіць з пасады, у яго таксама ёсць накапленне крытычнай масы. І вось тое, што мы пабачылі за апошні тыдзень у інтэрнэт-прасторы, тое, што мы пабачылі відэаздымкі, фотаздымкі, сведчанні людзей, як да іх ставіліся праваахоўчыя органы, вось гэта было крытычнай масай. І крытычная маса, дарэчы, яна з'явілася перадусім у тэатры, у калектывы, сярод акцёраў. А вы пайшлі за сваім калектывам? Яны запрасілі на сустрэчу, каб абвясціць забастоўку, страйк. І прыйшоўшы на гэтую сустрэчу разам з мастацкім кіраўніком, мы пачулі, што не пра гэтая мова. Яны сказалі, ці вы можете з гэтым пагадзіцца? Вы можете? Была вельмі гарачая дыскусія. І я сказаў наступнае. Вы купалаўцы, і я купалавец, і мы разам купалаўцы. Я не магу з гэтым пагадзіцца, і я буду разам. І вось гэта таксама прайшоў таксама вось гэты элемент пераходу крытычнай масы. Пазней раніца я прачынаюся і гляджу сведчанні людзей, якія выходзяць з арыштаў, з розных карных інстытутаў і расказваюць сведчанні свае, як да іх ставіліся там, як збівалі відэо і гэтак далей. Многія таксама такія адчуванні мелі. Скажыце, в гэтым памяшканні Віктор Бабарыка праводзіў прэс-канферэнцыю перад пачаткам. Зараз ён у СІЗО КДБ. Вы зараз тут знаходзіцеся, адчуваеце небяспекі? Ці падрыхтаваліся вы наконт того горшага варыянту, скажем так? Падрыхтаваўся ў якім сэнсе? Маральна. А ці можна да гэтага маральна падрыхтавацца? Я думаю, што Бабарыка не падрыхтаваўся? большасць людзей не падрыхтоўваецца да гэтага маральна. Зразумела, што ёсць небяспека, ёсць адчуванне пагрозы, тым больш гэта мела фактычнае месца. Да, у меня былі падыходы, зразумела, што мяне ведаюць і ведаюць шмат якія людзі ва ўладзе і былі сігналы. І нават была прапанова, вось уже аўтамабіль, садзіцеся, не заходзьце на коордынацыйную раду, выязджайце, з'язджайце зараз. Першае, з'явіліся вакол мяне нейкія дзіўныя людзі, нібы дапамагаць мне, аказалася, што яны рабілі такі псіхалагічны ціск. І калі мы зразумелі, што гэты псіхалагічны ціск не атрымаў выніку, то яны зніклі в один момант. Першы этап ціску быў звязаны з тым, што фактычна прапанавалі маей сям'і, каб выехала з Беларусі хутка ўначы. Я гэта зрабіў. Ну, з аднаго боку, я задаволены, што я зараз магу за іх не клапаціцца. А самі не збіраецеся? Не, у меня нема таких планов, у меня нема... Я грамадзянін сваёй краіны. Я маю свой пункт гледжання. Я выказваю сваю думку грамадзянскую. Я не парушаю дзеючага заканадаўства. Чаму я павінен быць пакараны? За што? За тое, што просто я маю свой пункт гледжання. Я не заклікаю... Это не наивность у беларускай рэчаіснасці. Гэта наіўнасць, але гэта рэальнасць. Гэта прававая... Прававая. Да, прававая рэальнасць. Про права ў беларускіх умовах? Ну, вы лепш адкажце на гэтае пытанне. Дякую. Я задаю пытанне. Скажите, хто для вас Тихановская, для вашей координаційной рады цяпер? Цепкало сказав, що вона обраний президент. От сьогодні на прес-конференції. Як ви оценіте? Ну, юридично, калі паглядзеўшы, конечно, гэта не зафіксавана ніводным юридычным документам. Зразумела, што она з'яўляецца лідарам з пункту гледжання акцэптацыі большасці грамадзянаў нашай краіны яе кандыдатуры на выбарах. Зразумела, што даказаць гэта сёння фактычна протаколамі ну, абсалютна 100% немагчыма. Як і іншае даказаць, што... Платформа «Голос» доказывает. Да, я кажу
Можа, як і іншага выніку немагчыма даказаць, бо шмат пратаколаў знішчана, не ўсюды дапусцілі назіральнікаў, немагчыма было падлічыць рэальна галасы. Але то, што сапраўды яе падтрымала большасць людзей, ну гэта было бачна фактычна па вуліцам, гарадах і весел. Яна лідар этой рады? Яна лідар пераменаў? Не, яна не з'яўляецца лідарам рады. Нет, гэта аб'яднанне людзей, да. А для вас асабіста Ціхановська? Ви з ёй не знаёмыя? Не, я не знаёмы, ніколі не сустракаўся, толькі бачыў, то і не размаўляў па А тэлефону хочаце ніколі. паговорыць, зразумець? Ці так нема патрэбы такой? І пакуль, можа, я не адчуваю такой патрэбы, але, конечно, я заўсёды за тое, што размаўляць з чалавекам, які таксама пасвяціў сябе, і пасвяціў сабе таму, чтобы даць магчымым людзям рэалізаваць свой голас. Чым зараз займаецца рада? Якія пытанні абмяркоўвае? Якія планы? На сённяшні дзень, конечно, для нас самым галоўным з'яўляецца добиваться диалогу. І гэта прыярытэт для дзейнасці рады. З другого боку створаны секцыі, якія працуюць па розных накірунках, звязаных з парушэннем свабоды слова, правоў чалавека, страйкавых камітэтаў. Гэта ўжо адказнасць тых менавіта секцый, да? І назапашванне гэтай інфармацыі, каб далей працаваць і адстойваць тое, што пастулавалася і пастулуецца падчас разнастайных мітынгаў і маніфестацый. Страйковым камітетам, які вы згадалі, не хапае лідараў, не хапае нейкай каардынацыі, ці маеце вы з імі контакт, ці вы таксама іх прадстаўляеце? Не, фактычна, былі контакты, зразумела, у нас же член рады адзін з прадстаўнікоў. Учора таксама на мяне звярталіся, пыталіся наконт прыярытэты дзейнасці ўрады, і гэтыя прыярытэты былі выкладзены таксама і мною. Для нас зараз вельмі важна, мне здаецца, грамадская акцэптацыя менавіта той рэзалюцыі, якая была прынята на паседжанні гэтай рады. Гэта прынцыпова важна. Гэта узмацняе яе вес. Мне ўжо просто клічуць, я павінен уже бегчы. А то вельмі цяжка нават даваць інтэрв'ю, калі... Так, два пытанні. Якая дапамога вам патрэбная ад беларусаў? У Беларусі за мяжой вы звяртаецеся па гэтай дапамогу? Мы не звяртаемся за фінансавай дапамогай. Я хочу это однозначно сказать. Мы просім падтрымліваць нас. Падтрымліваць так, як могуць людзі падтрымаць. Гэта вельмі важна, бо фактычна ціск, які ажыццяўляецца, ён мае на мэце, каб мы перасталі працаваць і адстойваць інтарэсы якраз тых людзей, ад якіх мы і просім зараз і падтрымкі. То есть давайте быць разам. Мы солідарны, мы разам, мы павінны аб'ядноўвацца. Ну, паколькі часу у нас мала, одно, але важнае пытанне з знешнепалітычнай арыенціры, бо пайшла супярэчная інфармацыя, нібыта вы падтрымліваеце там, ці не падтрымліваеце працяг гэтых саюзнай дзяржавы і так далей. Ці там нават вас абвінавацілі, што вы за межы, за аднаўленне межаў, ці там прымусовую беларусізацыю. Скажыце, ёсць, абмяркоўвалася гэта? Якая пазіцыя на гэты конт, ці няма? Па-першае, не знаходзіцца ў парадку дня рады пытанні знешняй палітыкі. Мы ніколі іх не абмяркоўвалі. Мы не апрацоўвалі ўвогуле нават праграмы нейкай спецыяльнай для развіцця краіны ці ў знешняй палітыкі, ці ўнутранай палітыкі. Я вельмі здзіўлены, што мае былыя калегі на такім высокім узроўні, высокіх службовых асобаў пачынаюць аналізаваць, прэм'ер-міністр учора, пачынаюць аналізаваць дэпутаты парламента, што нібы, па-першае, мы хочам пабудаваць дроту мяжу з Расіяй. Колькі яна каштуе? Вау! Наступнае, мы хочам правесці нацыяналізацыю ці абсалютна шавіністычную палітыку ў Беларусі. Што мы хочам выйсці з саюзнай дзяржавы ці з Еўразійскага саюза. Я сёння ўвогуле не хачу гэта абмяркоўваць як член рады, бо гэта не з'яўляецца ў парадку дня. Ніколі не было такой праграмы, не існавала, не існуе і не плануецца яе сёння прымаць. Можа, пазней? Пазней, хто ведае, але два галоўных тэзіса. Гэта правы чалавека і ўсё вакол, што мы з вами казалі, парушэння, палітвязні і гэтак далей. І пытанне выбараў. Вось гэта два базавых пункта, якія спастулавалі, прадставілі людзі падчас маніфестацыі, які мы зараз ретранслюем уладзе. Каб быў партнёр, бо, зразумела, людзі выходзяць тысячы, сотні тысяч, а хто партнёр для размовы? Вось фактычна мы сталі тым бокам грамадскім рухам, грамадскай платформай, якая хоча сказаць уладзе: мы партнёры, калі ласка, ретранслюйце. І мы вам ретранслюем наши ацэнкі, наши падыходы. І трэба рабіць рухі. Ну, немагчыма краіну трымаць у такой сітуацыі. Вы чыталі заяву Макея вчарашнюю, дзе пра свайго сына ён згадаў, што слёзы rondają. Ваша рэакцыя? Ну, калі, конечно, гэта мела месца, гэта недапушчальна, бо я таксама бы перажываў, калі бы хтосьці пачаў ціснуць на маю дачку з іншага боку зараз. Ну, дзяцей не патрэбна
неабходна уключаць гэты працэс. Гэта было бы А абсалютна агульная яго пазіцыя? Он быў ваш начальник? А якая агульная яго пазіцыя? Вот, Я думаю, что міністр замежных справ Маккей прымаў вялікія захады да таго, каб змянілася палітыка Еўрапейскага Саюза США апошнім часам у адносінах да Беларусі. Яму ўдалося гэта зрабіць. Мы ведаем гэта вынікі, это як бы быў поспех усёй дыпламатыі беларускай. Але ўсё ж такі, я думаю, што зараз у яго ёсць расчараванне. Я не ведаю, і он, конечно, перадусім. Расчараванне ад таго, што сталася, бо фактычная рэакцыя знешняй палітыкі, знешнепалітычных партнёраў на ўнутрыпалітычную сітуацыю, на якую МЗС свайго боку мае абсалютна мінімальны ўплыў ці вельмі малы ўплыў. Заўсёды казалі, што МЗС нібы праапазіцыйнае міністэрства. Мы гэта чулі раней, да. А чаму? Таму што мы фактычна кантактуючы з партнёрамі ў Европе, на Захадзе, ретранслировали для ўнутраных палітыкаў, што бы варта было бы змяняць. Мы прапаноўвалі такі эластычны варыянт. Ну, на жаль, гэта не мела скутку. На жаль, мы павінны Будут еще прызнаць. демарши проча амбассадора в Словакчине? Да, вот как вы прогнозуете? Так, Я думаю, што зараз наўрад ці гэта можна казаць. ну, дякую. Вы можете ще раз вернуться до... Дякую вялікі. Дякую Просто вялікі, ўжо бачыце, Павел тут Павлович, на дякую вялікі, што ў ефіры тым шчыльным спрабуйце графіку мяне знайшлі перасилити. інтерв'ю. Дякую вялікі. Мы гутарылі, не ведаю, хвілін 20, напэўна, з Павлом Павловичем Латушкам, сябрам Координаційної ради, былым амбасадарам у Польщі, Франції і міністрам культури і директором театру. Він зараз знову йде на важні зустрічі. Дякую вам Дякую вялікі. вялікі. Пробачте за нахабство. Стоп.